Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 4 лютага. І гэтым разам мы раскажам пра спектаклі міжнароднага тэатральнага форума «Март-Кантакт», пазнаёмімся са старажытнай традыцыяй кіпрскай вышыўкі, прапануем да прагляду некаторыя праекты тэлеканала «Беларусь-3 і павіншуем з юбілеем мастака Владзіміра Шапо. Праз 2 дні ў сталіцы распачнецца 26-я мінская міжнародная кніжная выстава «Кірмаш». Кніжны форум будзе прысвечаны году малой радзімы і другім еўрапейскім гульням, а таксама юбілеем класікаў беларускай літаратуры і памятным гістарычным датам Беларусі. Упершыню мерапрыемства будзе праводзіцца не толькі на пляцоўках выставачнага комплексу, але і ў кнігарнях, бібліятэках і музеях. Будуць арганізаваныя сустрэчы з аўтарамі, выдаўцамі, мастакамі, прэзентацыі кніг, круглыя сталы, аўтограф-сесіі, майстар-класы. Акрамя таго, 6 і 7 лютага адбудзецца міжнародны сімпозіум літаратараў «Пісьменнік і час» з удзелам аўтараў з краін блізкага і далёкага замежжа, а таксама семінар маладых літаратараў і перакладчыкаў. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. Увесь 2019 Нацыянальны мастацкі музей святкуе свой юбілей. Цэлы шэраг урачыстых мерапрыемстваў прайшоў менавіта ў дзень нараджэння. Гэта прэм'ера ўласнага гімна і адкрыццё адразу 2 выстаў – рэстаўрацыйнай і прысвечанай стагоддзю беларускіх мастачак Раісе Кудрэвіч і Валерьяне Жолтак. Это 2 очень больших художника, которые дают представление, если хотите, о беларускам ощущении беларускай природы. Раіса Кудрэвіч – майстар савецкага рэалізму. 10 гадоў таму першая і адзіная жанчына ў краіне удостоенная звання народны мастак Беларусі. Раиса Владимировна на протяжении всего своего творчества сохраняла круг излюбленных героев. Основные образы – это женские образы. Женщины очень энергичных, сильных, оптимистичных, подобных самой художнице. Пра Валерьяну Жолтак гаворыць, што яна вывела жанр натюрморта на новы ўзровень, дзякуючы гульні колеру і незвычайнай кампазіцыі. Формировать свой художественный язык. Это очень насыщенная колористическая гамма, это четкий отбор цветовых соотношений и, конечно же, жанр натюрморта. В нем она самореализовалась. Назва выставы «Адкрыццё сапраўднага» выбрана не выпадкова, бо важна арыгінал адкрыць праз рэстаўрацыю. Першапачатковае становішча левай рукі Радзівіла недакладнае. Якраз ідзе рэканструкцыя пад першапачатковы малюнак, дзе згін рукі можа змяніцца. Здесь вот, например, представлен процесс удаления той записи, которая была поздней, и открытие того подлинника, который был сохранился 17 века. Вынікі юбілейнага года ў мастацкім музеі падвядуць напрыканцы восень, пакуль жа працягваецца будаўніцтва музейнага квартала. У планах на новы сезон скульптуры Сальвадора Далі, экспазіцыя, дзе галоўным героем стане хлеб. А да другіх еўрапейскіх гульняў адкрыецца вялікая выстава, прысвечаная спорту. 14-й міжнародны маладзёжны тэатральны форум «Март-Кантакт» пройдзе ў Магілёве з 21 па 27 сакавіка пад дэвізам «Класіка і сучаснасць». На ім будзе прадстаўлена 23 спектаклі тэатральных калектываў з 10 краін. Гэта будуць пастаноўкі пра моладзь для моладзі і з удзелам моладзі на актуальныя і вечныя тэмы. Узаемаадносіны паміж людзьмі, канфлікт пакаленняў, стаўленне асобы і пошук сябе, масавая культура, інтэрнэт і іншае. Лепшы спектакль сёлета будзе абраны па выніках глядацкага інтэрнэт-галасавання. А ўжо напрыканцы тыдня з 8 па 10 лютага ў Гомелі пройдзе 4-й міжнародны фестываль святла «Гольф-2019». Чакаецца прыезд калектываў з Расіі, Украіны, Літвы і Беларусі. Ідэя гэтага мерапрыемства запазычаная з Яраслаўля і Новасібірска, дзе праводзяцца фестывалі «Паўночнае зянне» і «Лёты полымя». Фестываль накіраваны на папулярызацыю светлавога шоу і сумежных жанраў эстраднага і цыркавога мастацтва. А 9 і 10 лютага ў Мінску адбудзецца першы рэспубліканскі конкурс «Дарога да мары». Гэта новы музычны праект адукацыйна-прадзюсарскага цэнтра Наталлі Скапец для ўдзельнікаў ва ўзросце ад 3 да 25 гадоў. Творчае спаборніцтва пройдзе ў намінацыях «Вакал», «Інструментальная музыка», «Харэаграфія» і «Тэатр моды».
Вакалісты, інструменталісты і танцоры прэзентуюць па адным нумары, а тэатры моды прадставяць калекцыю ў любой з катэгорый. Прэт-а-партэ, вячэрняе адзенне, нацыянальны, гістарычны або сучасны касцюм, адзенне дзелавога стылю ці для спорту і адпачынку. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Левкарытыка, карункі ручной работы майстры з кіпрскай вёскі Левкара, даўно заваявалі сусветную вядомасць. Мясцовыя жыхары актыўна імкнуцца захаваць старадаўнюю традыцыю. Усяго больш за стагоддзя таму кіпрская вышыўка леўкарытыка заваявала сусветную славу. Не толькі дзякуючы дзіўным узорам і якасці, але таксама і гандлярам, якія везлі яе ў розныя куткі свету, ад Великабрытаніі да Кітая. Але на Кіпр ходзіць такая легенда. Некалі леўкарытыка так уразіла Леонардо да Вінчы, што ён набыў сабе абрус, які пазней падараваў Міланскаму сабору. Некаторыя мясцовыя жыхары таксама сцвярджаюць, што абрус на карціне «Тайная вячэра» Пенсля да Вінчы вельмі падобны на тыя, што робяць у вёсцы Леўкара. Так ці не, але мастацтва мясцовай вышыўкі перадавалася з пакалення ў пакаленне каля 600 гадоў, аднак цяпер яно пад пагрозай знікнення. Мясцовыя майстрыхі робяць спробы выратаваць леўкарытыку. Традыцыйныя колеры і ўзоры замяняюць больш сучаснымі, упрыгожваюць не толькі абрусы, але і нават сумкі. У нас з'явілася ідэя выкарыстоўваць вышыўку леўкарытыку, каб стварыць нешта новае, стварыць сумкі. Гэта было добрым рашэннем. Таксама цяпер мы выкарыстоўваем не толькі традыцыйныя аліўкавы і белы колеры, але і іншыя. Вынік добры. У 2010 годзе ЮНЕСКО ўнесла традыцыю вышыўкі леўкарытыкі ў спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Заўтра артысты беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра запрашаюць на лірычную камедыю «Вяселле ў стылі рэтра». Пранізлівы і адначасова мудры спектакль пастаўлены па матывах п'есы Аляксандра Галіна заслужаным дзеячам мастацтва Расіі Міхаілам Кавальчыкам. Паводле сюжэта у пенсіянера-ўдаўца, які жыве ў сям'і дачкі, не складваюцца адносіны з дамачадцамі. Зяць вырашыў знайсці для свёкра некалькі жанчын з мэтай знаёмства і далейшай жаніцьбы. Як вырашыцца сітуацыя, можна даведацца, паглядзеўшы спектакль. Пастаноўка ідзе ў музычным афармленні расійскага кампазітара Аляксандра Журбіна. Пра балет Сергея Пракоф'ева «Рамео і Джульетта» Вялікага тэатра Беларусі сёння раскажа праграма «Тэатр у дэталях» і яе вядучая Наталля Бібікава. Прэм'ера новай рэдакцыі шекспіраўскай трагедыі ў пастаноўцы Валянціна Елізар'ева адбылася ў снежні мінулага года. Гэта першая работа майстра на пасадзе мастацкага кіраўніка тэатра. Што змянілася ў спектаклі ў параўнанні з першапачатковай версіяй 1988 года, глядзіце сёння ў тэатры ў дэталях у 22:35 на Беларусь 3. У палацы Румянцевых і Паскевіча днямі адкрылася выстава «Захаваем спадчыну разам». На ёй прадстаўлены прадметы археалогіі, фатаграфіі, дакументы, старадрукаваныя рукапісныя кнігі, іконы, творы сучаснага і выяўленчага дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, што папоўнілі калекцыю музея ў мінулым годзе. Дарэчы, 2019 год для музея юбілейны. Сёлета ўстанова адзначае сваё стагоддзе. У Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі заўтра прапануюць да прагляду прэм'ерны спектакль «Мудрамер» паводле твора Мікалая Матукоўскага. Сатырычная камедыя пра таленавітага вынаходніка, які прыдумаў прыбор для вымярэння чалавечага інтэлекту. У канцы 80-х была вельмі папулярнай і ішла ва ўсіх абласных тэатрах, а на Беларусьфільме па ёй нават знялі двухсерыйны фільм. Сваю версію п'есы заўтра прапануе гледачам мастацкі кіраўнік тэатра Аляксандр Гарцуеў. Заўтра ў рамках праекта «ТОК» Цэнтра візуальных і выканальніцкіх мастацтваў «Арт Корпорэйшн» рэжысёр Юрый Дзівакоў прадставіць сваю версію тэатральнага прачытання аднаго з самых гарачых старажытных тэкстаў «Песня песняў». У аснове гэтай рэжысёрскай працы даследаванне цела як крыніцы прыгажосці і асалоды, натуральнасці і гармоніі з прыродай. У галоўных ролях выступаюць актрысы Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы Марта Голубева і Ільдар Бекераў. Па просьбах гледачоў на Беларусь 3 сёння ў вячэрнім эфіры распачнецца паўтор прэм'ернага 8-серыйнага фільма «Дом, дзе жыве мастацтва», прымеркаванага да 80-годдзя Нацыянальнага мастацкага музея. Хто з будучых народных мастакоў Беларусі хлопчыкам прысутнічаў на адкрыцці карціннай галерэі ў 1939, куды ў першыя дні вайны схаваў скрынкі са слуцкімі паясамі дырэктар галерэі,
І чаму Лангбард размясціў новы будынак музея на вузкай вуліцы Леніна. Першы фільм «Дом, дзе жыве мастацтва» глядзіце сёння ў 23 гадзіны 5 хвілін на Беларусь-3. Ён дагэтуль стаіць тут. Спачатку ў ім размяшчалася жаночая гімназія, потым вышэйшая камуністычная сельскагаспадарчая школа. До 10 лютага ў музеі беларускага кнігадрукавання ў Полацку ладзіцца фотавыстава гістарычнай прагулкі з Францыскам Скарынам. Гэта вынік працяглай працы, праведзенай журналістам-міжнароднікам і публіцыстам Інэсай Плескачэўскай і фотографам Міхаілам Пеньеўскім. Даследчыкі наведалі Кракаў, Падаю, Прагу і Вільню, гарады, у якіх вучыўся, жыў і працаваў Скарына. На выставе прадстаўлены дзясяткі фотаздымкаў знакавых месцаў у Еўропе, звязаных з жыццём і дзейнасцю першадрукара. Таксама ў экспазіцыі старадаўнія кнігі, манеты і іншыя артэфакты са збору Нацыянальнага полацкага гісторыка-культурнага музея-запаведніка. Пра пояс Вітаўта, унікальны срэбны паясны гарнітур 14-га, першай паловы 15-га стагоддзя, заўтра раскажуць аўтары праграмы «Артефакты». Паводле падання, ён быў падараваны Вітаўтай крымскім ханам Гірэем падчас сустрэчы ў Мінску ў жніўні 1428 года. Праграму «Артефакты» пра пояс Вітаўта глядзіце заўтра ў 14 гадзін 55 хвілін на Беларусь-3. На думку легендарнага беларускага нумізмата Валентина Навумавіча Рабцевіча, аб'ект нашага сённяшняга даследавання – другая па значэнні каштоўная рэліквія пасля крыжа Ефрасіні Полацкай. Выстава містычнай графікі Андрэя Духоўнікава прадстаўлена гэтымі днямі ў музычнай гасцёўні Віцебска. Мастак вельмі тонка адлюстроўвае свае пачуцці і ўспрыманне навакольнага свету, выкарыстоўваючы для гэтага прастору звычайных белых лістоў паперы. На яго карцінах не знайсці звыклых відаў Віцебска з яго плошчамі, праспектамі і мастамі. Кожны малюнак з'яўляецца своеасаблівым шыфрам, у якім аўтар схаваў частку душы горада і свае пачуцці да яго. Выстава працуе да 10 лютага. І яшчэ сёння мастак Уладзімір Шапо адзначае юбілей. Мы сустрэліся з главой мастацкай дынастыі і пагаварылі пра гады і іншае яго багацце. Владимир Дмитриевич, приветствуем вас и поздравляем с юбилеем. Цитируя вас же, художник – это тот, кто оправдывает человека перед Богом. Почему тогда большинство людей не доверяют художникам, а воспринимают только простое, понятное, реалистичное искусство? Потому что художник – это не тот, кто рисует. Художник – это тот, кто думает. Понимаете? Рисовать – это ремесло. То есть рисовать должен каждый. Но дело в том, что восприятие мира не держится только на одной системе. Почему-то вообразили мы, люди, вот, ну, имеется в виду наше сегодняшнее поколение, вернее, наш сегодняшний обыватель, вообразил, что вот если похоже, значит, он умеет рисовать. Или так, если похоже, то это правда. Ну, извините, система похожий-не похожий, пространство-не пространство, хотя какое может быть пространство на плоскости? Пространство вот оно, а на плоскости это не пространство, это чистейшей воды ложь. Позвольте мне, обывателю, обыкновенному, простому обывателю, дайте мне жить в своем мире. А вы всегда знали, что будете художником? Я с 5 лет знал, что я уже буду художником, даже раньше. Я в 5 лет начал собирать свою первую библиотеку. И я всю жизнь собирал. Теперь у меня огромнейшая библиотека. Всю жизнь собирал картинки, всю жизнь рисовал, всю жизнь учился. И сейчас учусь, искренне учусь. Хожу на выставки, читаю, хожу по букинистическим магазинам. Учусь, потому что мне не хватает знаний. А вы, когда пришли в искусство, вы уже понимали, в каком направлении будете работать? Я до 50 лет стеснялся, что я художник. Потому что не соответствовало мое представление о том, каким он должен быть по интеллекту, по уму, по таланту, тому, что я делал и как я жил. Получается, что до 50 лет вы оглядывались, боялись, а после 50 сделали татуировку и стали свободным, и стали самим собой? Нет, я хитро жил двойной жизнью, как и все в Союзе. Я, с одной стороны, пытался проскочить, заработать деньги и обыграть эту сумасшедшую систему, а с другой стороны, я писал то, что хотел. Да, я вот был такой, ну, а кто такой не был? Как скажет в Покровских воротах. Скажите, а кто не пьет? Так и я. А кто не врет? И я врал. А что сегодня вас интересует настолько, что хотелось бы взяться за кисть? Мы живем в самое интересное время. Более того,
Сегодня самая тема, чтобы показать, кто мы есть на самом деле. Тем более, что сегодня уже не сажают ни в дурку, ни за запрещенные книги. Весь мир открыт. Можно сравнить себя со всем миром спокойно. Не за железным занавес заглядывать, а сравнить как есть. И, наконец, самому себе сказать правду. Прочитала вашу же аннотацию к выставке «Моя София» и поняла, что у вас пропадает писательский дар. Я пишу постоянно, но дело в том, что мне нужно сделать сначала то, что у меня получается лучше. То есть то, к чему я шел многие-многие годы. Поэтому я пока это делаю визуально. Но я постоянно каждой работе, особенно которая не простое отражение, ну а все у меня, не все у меня с двойным, с тройным смыслом. И поэтому я каждый как бы придумываю рассказ. Владимир Дмитриевич, спасибо вам. Еще раз с юбилеем и желаем вам оставаться таким же талантливым, молодым и свободным внутри. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больше разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь-3.